Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 калейдаскоп культурных навін. На календары 24 жніўня. І гэтым разам у праграме вас чакае вандроўка ў Аўстрыю, дзе для оперы «Кармен» узвялі унікальную плывучую сцэну небывалых памераў, знаёмства з новымі стужкамі ў рубрыцы кінапрэм'еры, інфармацыя пра вераснёўскі фолк-фестываль «Камяніца» і тэатральны «Белая вежа», анонсы лепшых праектаў тэлеканала «Беларусь-3» і размова з Мілай Котка пра адметнасці сёлетняга фестывалю «Урбан-арту» вуліца Бразіл. І гэта далёка не ўсё. Заставайцеся з намі. Пачнем з анонса. 16 верасня ў музеі народнай архітэктуры і побыту пад Мінскам адбудзецца ўжо традыцыйны штогадовы фолк-фестываль «Камяніца». За 9 гадоў правядзення фолк-фест стаў адной з галоўных імпрэз для ўсіх, хто цікавіцца беларускай нацыянальнай культурай. Ад старажытных традыцый да сучасных варыяцый, ад музыкі да рамёстваў і танцаў. Акрамя музыкі, падчас мерапрыемства на фестывальнай пляцоўцы публіку чакае і традыцыйны кірмаш нацыянальнай культуры. Зберуцца рамеснікі, мастакі, фатографы, а таксама будуць прадстаўленыя тэматычныя гульні і забавы. У Брэсце ў верасні сустрэнуцца тэатральныя калектывы з розных куткоў свету, каб прадэманстраваць гледачам свае лепшыя пастаноўкі, падзяліцца творчым вопытам і тэндэнцыямі развіцця сучаснага тэатральнага мастацтва на 22-м міжнародным тэатральным фестывалі «Белая вежа». Сёлета ў фэсце прымуць удзел драматычныя, лялечныя, вулічныя, музычныя і пластычныя тэатры з 14 краін свету. Публіка ўбачыць 29 спектакляў ад 29 тэатральных калектываў. Заўтра, да дня нараджэння беларускага паэта і драматурга Петруся Макаля, тэлеканал «Беларусь-3» падрыхтаваў да прагляду аўтарскую праграму Александра Дамарацкага «Святло далёкай зоркі». Паэзіі Петруся Макаля ўласцівая метафарычнасць, вобразнасць і алегарычнасць з элементамі іроніі і сатыры. У сваіх творах літаратар імкнуўся раскрыць духоўную змястоўнасць і складанасць тагачаснага жыцця, а таксама багацце перажыванняў сучаснікаў. Праграму «Святло далёкай зоркі», прысвечаную памяці Петруся Макаля, глядзіце заўтра ў 11 гадзін 10 хвілін на Беларусь-3. У кожнай справе ёсць вучні, ёсць майстры, ёсць настаўнікі. Я заўсёды сябе лічыла вучаніцай паэта Петруся Михайловича Макаля. Восьмага верасня вялікі тэатр Беларусі адкрые юбілейны 85-й сезон новай травіятай латвійскага рэжысёра Андрэйса Жагарса. Для тэатра гэта будзе ўжо 6-я пастаноўка легендарнай оперы Джузеппе Верді, а для рэжысёра – 3-я. Оперы Жагарса не першы год з поспехам ідуцца ў Рызе і Тель-Авіве. На мінскай сцэне ў травіяце гледачы ўбачаць сваіх сучаснікаў. Дзеянне пастаноўкі перанесена ў Парыж 21-га стагоддзя. Адпаведна, зменіцца і хвароба галоўнай гераіні Віялеты. У наш час медыцына лёгка спраўляецца з сухотамі, але вось анкалогія дагэтуль перапыняе жыцці, у тым ліку маладых і прыгожых людзей. Тэатральны сезон Магілёўскага драматычнага тэатра адкрыецца гастролямі сучаснага мастацкага тэатра з Мінска 20 і 21 верасня. Сталічны тэатр прадставіць публіцы 2 спектаклі. Караоке-камедыю Марка Камалеці «Дом да гары дном» і свой варыянт знакамітай камедыі Александра Астроўскага «Шалёныя грошы». Першая пастаноўка – гэта прыклад інтэрактыўнага сучаснага спектакля, у якім гледачы пры жаданні змогуць стаць удзельнікамі. Падштурхне на такую вольнасць і яго сюжэт, які закручваецца ўжо з першых хвілін дзеяння. Другі спектакль – «Дзецішча» Ігора Казакова, галоўнага рэжысёра Магілёўскага абласнога тэатра «Лялек». З сучасным мастацкім тэатрам ён працуе ў якасці запрошанага рэжысёра. Узгадаць адметныя імпрэзы сёлетняга фестывалю мастацтва ў славянскі базар у Віцебску можна на тэлеканале «Беларусь-3». Заўтра ў 12 гадзін 50 хвілін прапануем вам акунуцца ў атмасферу юбілейнага канцэрта «Сябры». Легендарныя артысты ўжо 4,5 дзесяцігоддзя радуюць слухачоў сваёй творчасцю, злучаючыя традыцыі і сучаснасць. Разам з лідарамі ансамбля «Сябры» у канцэрце прымуць удзел Тамара Гверцетэлі, Леў Лешчанка, Пётр Елфімаў, Руслана Ляхно і іншыя зоркі сучаснай эстрады. Добрый вечер, дорогие сябры! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы не представляете, как приятно нам сегодня здесь, в этом замечательном, любимом нами зале, на нашем любимом фестивале встречаться с вами.
Далей звернемся да падзей наступнага дня. Драматычны тэатр імя Максіма Горкага заўтра запрашае на лірычную камедыю «Кола кахання» паводле аднайменнага твора англійскага пісьменніка Сомерсета Моэма. Кранальную і бясконца смешную гісторыю пра тое, што кожнае новае пакаленне ў пошуках кахання і рамантыкі вучыцца толькі на ўласных памылках, увасобіў на горкаўскай сцэне рэжысёр-пастаноўшчык, народны артыст Рэспублікі Паўночная Асетія Аланія Мадест Абрамаў. Спектакль быў пастаўлены да юбілею народнай артысткі Беларусі Вольгі Клебановіч у 2015 годзе, якая, дарэчы, і зараз выконвае ў пастаноўцы адну з галоўных роляў. Далей звернем увагу на самыя гучныя прэм'еры бягучага тыдня, фільмы, якіх доўга чакалі, блокбастары і маляўнічыя стужкі для дзяцей. Пра ўсе кінонавінкі ў нашым наступным сюжэце. Узрост не мае значэння ў крымінальным асяроддзі, калі ты малы, але выходзіш сухім з вады пасля пагоняў і перастрэлак, ты ў гульні. На вялікіх экранах камедыйны баявік Эдгара Райта «Малы на драйве». Галоўнага гангста-меламана грае Энсел Элгард, які больш не вінаваціць зорак, а слухае стылёвую музыку і ганяе на спорткары. Аднойчы вадзіцель бандытаў улюбляецца і вырашае выйсці з небяспечнага бізнесу. Вось толькі напрыканцы яму дасталося заданне, дзеля якога трэба рызыкнуць жыццём. Цікава, што кожны раз, калі ў сцэне былі задзейнічаны Джеймс Фокс і Кевін Спейсі, рэжысёр нашэптваў: гэта двойчы скараносны кадр. Увогуле, Эдгар Райт выношваў ідэю фільма некалькі гадоў, таму аднёсся да сваіх першых амерыканскіх здымак з поўнай сур'ёзнасцю. Так, падчас запісу гонак, каб нічога не ўпусціць і ўсё бачыць, ён прывязваў сябе да даху машыны з камерай. Фільм быў названы ў гонар песні «Baby Drive» гурта Саймон энд Гарфалкен, якая гучыць падчас фінальных цітраў. Экранізацыя рамана Дэбары Могак у стылі дзяўчыны з жамчужнай завушніцай пераносіць гледачоў з кінатэатраў у Галандыю 17 стагоддзя. Тюльпанавая ліхаманка становіцца толькі дэкарацыяй сапраўдных падзей фільма. Каханне беднага мастака да маладой жонкі багатага гандляра. Гістарычная драма абышлася рэжысёру Джасціну Чадвіку ў $25 мільёнаў. Хоць і першапачатковая сума была заяўлена больш чым у 2 разы. Галоўную спакусніцу іграе Алісія Віскандер, але ўвогуле прыцягвае акцёрскі дуэт Дэйна Дэхаана і Кары Дэлавінь, які перавандраваў з апошняга фільма Люка Бессона. Дзіўна, што па сюжэце дзеянне адбываецца ў Нідерландах, і ўсе персанажы ў ім датчане, а вось стужка здымалася ў Вялікабрытаніі. І ніводны датчанін у кадр не трапіў. Сам фільм быў гатовы яшчэ ў 2014, але пракат адклалі на 3 гады з-за адсутнасці станоўчых водгукаў на закрытых паказах. Да 130годдзя з дня нараджэння аднаго з самых знакамітых ураджэнцаў Беларусі, таленавітага жывапісца і графіка, прадстаўніка мастацкага авангарда 20-го стагоддзя Марка Шагала, у Нацыянальным мастацкім музеі працягваецца выстава «Марк Шагал. Колер любві». Яго творчасць адрозніваецца незвычайнай рознабаковасцю. Ён і гравёр, і жывапісец, і сцэнограф, і ілюстратар, і аўтар твораў манументальных і прыкладных відаў мастацтва, і паэт. Аднак пры ўсёй разнастайнасці творчых інтарэсаў і сюжэтных тэм у яго творчасці выразна прасочваецца галоўная лінія – любоў, якую мастак пранёс праз усё сваё жыццё. На выставе прадстаўлены 24 літаграфіі з калекцыі музея Марка Шагала ў Віцебску і знакаміты партрэт яго настаўніка Юдэля Пэна са збору Нацыянальнага мастацкага музея Рэспублікі Беларусь. Далей прапануем вам здзейсніць відэавандроўку ў Аўстрыю, дзе для оперы «Кармен» узвялі унікальную плывучую сцэну небывалых памераў. Яна выкананая ў выглядзе калоды карт, якая разлятаецца паміж 2 гіганцкімі рукамі. Опера «Кармен» – самы вядомы твор Жоржа Бізе. У гэтым годзе яе паставілі ў Аўстрыі у рамках Брэгенскага фестывалю. Мерапрыемства пачалі праводзіць больш за 100 гадоў таму, і галоўная яго разынка – плывучая сцэна. У гэты раз адмыслова для «Кармен» яе зрабілі ў выглядзе калоды карт, якая рассыпаецца з гіганцкіх 20-метровых рук. Кожная з 59 карт важыць 2,5 тоны. Над дызайнам сцэны працавала Эс Даулін, адзін з лепшых тэатральных мастакоў свету. За яе плячыма цырымоніі закрыцця Алімпіяды ў Лондоне 2012 года і адкрыцця гульняў у Рыа-дэ-Жанэйра ў 2016. На стварэнне гэтай сцэны пайшло 10 месяцаў і 7 мільёнаў еўра. Спачатку я думала, гэта будзе зрабіць амаль немагчыма, таму што калі не будзе адчування, што карты завіслі ў паветры, ідэя наогул не будзе мець сэнсу. І вядома, ўсё гэта павінна выстаяць на працягу 2 гадоў ва ўмовах вятроў, дажджу, шторму, снегу, спёкі.
Акцёрскі склад не толькі вакалісты сусветнага ўзроўню, кожны ў выдатнай спартыўнай форме. Камусьці прыходзіцца спяваць на самым версе велізарнай карты, а выканаўца ролі Кармен спешна сплывае з месца дзеяння. У Кармен мы ўбачым гісторыю пад іншым вуглом. Дзякуючы незвычайнай сцэне мы не проста тэатр на возеры. Нашы акцёры ўзаемадзейнічаюць з вадой. У нас над галавамі неба. Прырода дадае гісторыі драматызму. Нашу пастаноўку можна паказаць толькі тут, на Бодынскім возеры. Квіткі на ўвесь летні сезон Кармен ужо раскупленыя, аднак у гледачоў яшчэ ёсць шанец убачыць пастаноўку наступным летам. У выставачнай зале Ганцавіцкага раённага краязнаўчага музея працягваецца выстава работ народнага майстра Рэспублікі Беларусь Ніны Козак «Святло таленту і майстэрства». У экспазіцыі прадстаўлены тканыя і вышытыя ручнікі, абрусы, кашулі, сурбэткі, паясы, палавікі, выкананыя ў поўнай адпаведнасці з узорам па колеры і па духу. Дарэчы, работы Ніны Мікалаіўны добра вядомыя не толькі ў Беларусі, але і ў Расіі, Германіі, Італіі, Польшы, Англіі, ЗША і Швецыі. Яна прымае ўдзел у шматлікіх выставах, святах, кірмашах, атрымлівае ўзнагароды розных узроўняў і праводзіць майстар-класы. І яшчэ гэтымі днямі ў Мінску ўжо ў 4-й раз ладзіцца стрыт-арт-фестываль «Вуліца Бразіл», арганізатарам якой выступае амбасада Бразіліі ў Рэспубліцы Беларусь. Гэта штогадовы фестываль вулічнага мастацтва, у межах якога бразільскія і беларускія мастакі размалёўваюць сцены ў розных лакацыях Мінска. Самае папулярнае месца работ графіцістаў – вуліцы Кастрычніцкая, Фабрыцыуса і Энгельса. Пра адметнасці сёлетняй праграмы, а таксама пра бразільскіх урбаністаў, мастакоў, што завіталі на фестываль, у нашай наступнай размове. Людмила, дзень добры. 4 гады таму ў беларускай сталіцы з'явілася ўласная вуліца Бразіл. Праект распачаўся тады, калі гарадскія ўлады яшчэ з пэўным недаверам ставіліся да стрыт-арту. А ці была ўпэўненасць у арганізатараў у тым, што праект будзе развівацца? Калі мы пачыналі гэта ўсё, гэта быў выклік для саміх нас. Мы знаходзіліся ў такім стане, калі нам хацелася рэалізаваць гэты праект. Канешне, у першы год мы не думалі пра развіццё. Але пасля таго, як ўсё з вельмі вялікім поспехам прайшло, нас ужо прымусіла фідбэкі, тыя водгукі, якія мы атрымалі, працягнуць нашы эксперыменты. Мы зрабілі другі фестываль, і гэты фестываль аброс рознымі сэнсамі. Мы нават зрабілі вялікае закрыццё, фестываль на вуліцы. 3-й год дадалі туды урбаністыку, і зараз мы адчуваем, што гэта не тое, што мы будучыню фестывалю далі. Мы зрабілі з фестывалю ўжо нейкі працэс, які можна рэалізоўваць не той, што 1 ці 2, а ўвогуле дзесяткі год наперад. Усё ж такі, чаму менавіта вуліца Кастрычніцкая была абраная дзеля стварэння стрыт-шэдэўраў? Калі мы выбіралі муралы, сцены ці фасады, якія падыходзілі да мастацтва, якое мы хацелі зрабіць, мы выбіралі розныя фасады. І насамрэч у горадзе за гэтыя гады створаны ўжо 18 муралаў толькі нашым праектам. Пасля нашага праекта з'явіліся іншыя, то бок іх нават больш. Але вуліца Кастрычніцкая – гэта тое месца, дзе найбольш за ўсё ёсць гэтых муралаў. І гэтае месца знаходзіцца ў цэнтры горада. Там ёсць завод, але там ёсць і бар, але там ёсць і клуб. Было навокал вельмі шмат шэрых сценаў. Мы ўбачылі, што ў гэтым месцы вялікі патэнцыял, калі яго можна засеяць мастацтвам, калі можна яго неяк трансфармаваць. У мінулым годзе, калі мы запрасілі ў нашу каманду яшчэ урбаністаў і архітэктараў з Бразіліі, з Беларусі, яны так акрэслілі. Да тут цэлы паўвыспа, полувостраў, Кастрычніцкае яе наваколле, якое можна зрабіць увогуле тэрыторыяй, якая будзе прысвечаная мастацтву і розным урбаністычным праектам. Увогуле такая вуліца будучыні, дзе можна эксперыментаваць. А чым цікавы праект для бразільскіх мастакоў і урбаністаў? Гэты праект з'яўляецца праектам культурніцкага эквілібрыума, балансу паміж двумя краінамі. Ягоная ідэя і арганізацыя – гэта амбасада Бразіліі ў Беларусі. Дарэчы, гэты мурал побач з амбасадай мы намалявалі, каб на працу было цікавей хадзіць. І, канешне, калі мы запрашаем мастакоў з Бразіліі, гэта для іх гонар прыехаць у краіну і быць рэпрэзентантамі сваёй уласнай культуры. Але я хачу падкрэсліць, што мы не проста імпартуем мастацтва бразільскае ў Беларусь. Мы ствараем такую платформу, дзе могуць на роўных камунікаваць наша мясцовая лакальная культура і беларуская. Сюды едуць бразільскія мастакі. У першую чаргу, мне падаецца, таму, што стрыт-арт, накірунак у мастацтве зусім тут яшчэ не развіты. І, канешне, быць першым – гэта
заўсёды гонар. Дзякуй вам вялікі за размову і да сустрэч на вуліцы Бразіл. І гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Калейдаскоп навін культуры можна глядзець не толькі ў эфіры, але і на YouTube-канале «Беларусь-3» ў інтэрнэце. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на «Беларусь-3».